Пане, у маім жыцці ёсць месца, большае за цела і прагненні, большае, чым тое, што зіхаціць толькі момант. Гэта поле барацьбы, на якім штодзённа сустракаюцца тваё святло і мой цень. Навучы мяне, Пане, што чысціня не нараджаецца з сарамлівага маўчання, але з перамогі, якую ты мне даеш, калі выбіраю дабро ў штодзённых змаганнях. Дай мне мужнасці, каб я не змагаўся адзін. Не хачу ісці адзін на фронт, бо там нараджаецца страх, а страх ёсць трыумфам злога. Укрый мяне ў плашчы Марыі, атулі ў Эўхарыстыі. Пастаў побач са мной анёлаў, якія будуць нагадваць, што тваё імя мацнейшае за ўсе мае слабасці. А калі стамлюся ў барацьбе, калі пагляджу ў люстэрка і убачу там твар, які не хачу альбо не магу палюбіць, дакраніся да мяне з пяшчотай. Навучы шаптаць уласнае імя так, як прамаўляеш яго ты, з любоўю, якая не ацэньвае, з лагоднасцю, якая стварае нанова. Бо ведаю, Пане, што калі я хачу перамагчы, павінен спачатку паверыць, што я прыгожы тваім позіркам. Забяры ад мяне страх, каб ён не вёў мяне дарогай, якая выбірае толькі расчараванне. Улі ў мяне пяшчоту, якая не з'яўляецца слабасцю, але шчытом перад цемрай. Правядзі мяне, каб не перастаў змагацца і не перастаў любіць, каб не баяўся святла, не саромеўся слёз, не адварочваўся ад сваёй уласнай крухкасці. Бо ты са мной, а з табою, Пане, ніколі не змагаюся адзін.